Паэма «Рыбакова хата» народнага паэта Беларусі Якуба Коласа выйшла асобным выданнем у 1947 годзе. А задума гэтага твора ўзнікла ў аўтара яшчэ ў 1939, пасля гістарычных вераснёўскіх падзей, калі былі аб'яднаны заходняя і ўсходняя Беларусь. У аснове сюжэта лёс маладой сям'і ва ўмовах польскага панавання на беларускіх землях. Даніла Смык і яго жонка Марына мараць пра ўласны дом і светлае шчасце. Але на шляху да іх мары паўстае хцівы Мікодым Богут, які хоча выгнаць Данілу з рыбаковай хаты, дзе часова знайшла сабе прытулак маладая пара, і кінуць гаспадара за краты. У асадніка, трэба сказаць, ёсць і асабісты матыў расправы з вольналюбівым селянінам. Богуту прыйшлася даспадобы Марына. Радыёспектакль «Рыбакова хата» паводле згаданай паэмы Якуба Коласа быў пастаўлены на беларускім радыё да стагоддзя класіка беларускай літаратуры ў 1982 годзе і, дарэчы, атрымаў дзяржаўную прэмію Беларусі. Сёння мы слухаем першую частку спектакля. У галоўных ролях Данілы і Марыны Смык народныя артысты Беларусі Валянцін Белахвосцік і Марыя Захарэвіч. Глядзіць у вокны зімні вечар, кладзецца мрок на цесны двор. Мароз мастак рукой старэчай на шыбах піша свой узор. Ляжыць зямля в адзенні белым, і дрэвы ў шэрані стаяць. Спакой холодны, амярцвелы, паклаў на ўсё сваю пячаць. Але жыве старая хата, як сведка прадзедаўскіх дзён, лучнік звісае, нібы звон, і тоіць нейкі сум зацяты. Вось тут, якраз у цвеце сілы і на зары свае вясны жывуць Марына і Даніла. Год, як пабраліся яны. Зажыць па-людску, а не гэтак, як у пячуры таракан. Даволі жыць чужой скарынкай, хадзіць па людзях бабылём. Цяпер нас двое, так, Марынка? Збудуем новы дом. Ой. Хібарка ж гэтая старая, ужо которую пару ебее без гаспадара. І дзе ён сам? Ніхто не знае. А жыў у ёй Сымон Латушка, яе законны гаспадар. Натура вольная, як птушка, рыбак заядлы і дудар. І жыў ён птушкай пералётнай, хоць, праўда, у вырай не лятаў. А больш на печы бестурботна зімою ночы каратаў. К таму ж яшчэ ён быў вясёлы, на байкі здатны, на язык. І словы сыпаў, як з прыполу. Жаданы ўсюды жартаўнік. А хто ж Марына і Даніла? Як апынуліся яны ў хатцы кінутай, панылай, дзе сцены курныя адны? Недоўгі век маіх герояў. Але калі зірнуць назад, то ён падзеямі багат. Нелёгкі шлях прайшлі абое. Марына родам з-пад Пружану. За нейкі час перад вайной бацькі яе неспадзявана памерлі ранняю вясной. І засталася яна з братам. Ёй 10 год, а брату 3. Што ж тут рабіць? Хто дасць параду? Куды падацца ёй? Куды? Дзе выйсці з роспачы бяды? Вандруюць дзеці ў трывозе, з людзьмі чужымі, свет чужы, а ліха следам па дарозе за імі у потайку бяжыць. Праходзіў час, плылі нядзелі, і дні дзяцінства адляцелі кудысь у выцвіўшую даль. Марынка ў людзях акрыяла і кветкай майскай расцвіла. Хоць гора зведала немала, ды друга мілага знайшла і выйшла замуж за Данілу, як і сама, за батрака. Ім сход адвёў дом рыбака, няхай жывуць, раз ім тут міла. Цяпер Марынка гаспадыня, і весялей жыць стала ёй. Са мной з Данілай не загінеш, а з часам кут прыдбаем свой. Мяне работа не пужае, не мне да працы прывыкаць. Хоць праца зноў усё чужая, ды лепей, чым адной блукаць. І ўсё, што колісь перажыта, цішэй спускаецца на дно, не забываецца ж адно. Журба па брату не пазбыта. Не дужа ветла ў гэтай хаце. Акенцы скошаны на бок, пры печы туляцца палаці, уздоўж сцяны стаіць палок. На гнутай жэрдачцы калыска звісае к самаму палку. Каля калыскі ў мроку шэрым чуваць гаворка, варкатня. Не хочешь спадкі, мой Валерык? Ай, такая ў хаце стукатня. Глядзі, он татка ладзіць сані. І мамцы трэба зарабляць. Каб мой сынок быў у жупане, няма калі з табой гуляць. Ну, не плач. Ну, не крывіся. Ты ж маладзец, мужчына ты. Маладзічок мой залаты. Унь жижа светіць. Падзівіся, а? Ну, дзе знайсці сынка такога? Зірні, Даніла. Такі ж самы, як і ты, і крошачкі пабраў. І губкі гэтак жа зацяў. Ці сын падобен больш да мамы? Ты ўжо трошкі наманіла. Залацічок Не мой. смейся ты з мяне хаця. Залаты. Уй, тельпучок ты наш кірпаты. Кінь суслу, так ты закуры. Ну, Глядзі, які ён зухаваты. І пазірае, як стары. Ну, спі, спі. Сынок заснуў. Услон драўляны бліжэй падсунут к лучніку. Работа зноў ідзе па плану і на ўсю поўную руку. Марыне трэба спрасці воўну, заказ прынесены даўно, і смыча нітку яна роўна шляхцянцы нейкай на сукно. Гарыць работа. І хусцінка, нібы матыль, які жывы, з яе спаўзае галавы, і люба глянуць на Марынку. Адкрыты лоб, сама смуглява. А што найбольш прывабна ў ёй, дык гэта вочы. Іх аправа пад тонкай дужкай брывяной. Як тыя ж векі прыпадніме, нібы злятаюць матылькі ці засмяюцца ў жытнім дыме пад летнім ветрык васількі. Прыгод у ёй яшчэ немала. Марынку стрэну я не раз. Дык далей свой вяду расказ, які жыццё мне падказала. Даніла кончыў сваю рату, дакупы ставіць капылы, аж раптам стук пачуўся ў хату з двара, з марознай імглы. Уваходзіць госць неспадзяваны, Мікодым Богут, той павук, што лістам сцеле перад панам, перад панамі гнецца ў круг. Дык добрый вечер вам, панове. Ой, добрый вечер. Добрый вечер. Сядайце, пане Богут. Дзенькую. Што ж гэта вас, пан мой ласкавы, не завітае да мяне? Так не выпадала. Вы гаспадар, а я... Што я? Дапяў, прызнацца, вельмі мала. Ось хата, бачыце, моя... Так, так. Ды вартасць усё ж мае, няхай сабе хоць як труна, ды не васпанова яна. Ось дзе васпане, запятая. Вы праўду кажаце, пан Богут. Жывем у хаце мы чужой, у рыбаковай, у пустой. Ды людзі добрыя памогуць. Пустыя вас, пан, кажаш, словы. Я гаспадар, а не рыбак, бо праз мяне сваю апеку на хату вырак даў мне суд. А лайдака таго не ўмеку, і не папарыцца ён тут. Так, так, васпане мой ласкавы, плаціць за хату трэба мне, раз вы жывеце ў ёй, а не, дык скутак будзе нецікавы. Як далей жыць? І за што ўзяцца? Эх ты, беспраўны горкі лёс. Марынка, чула ты брадзягу? Ой, абармотша, абармот. Ах, забіць бы гада ды за плот. Як носіць свет такую плягу? Няма сумлення ў іх, ні Бога. Ой, доля, доля батрака. Не зробіш з імі ты нічога. Адна ў іх шайка і рука, бо свет замкнулі шляхтуны, і ўсё ў іх робяць па закону. Законы ж пішуць ім паны. І дзе ж на свеце праўда тая, забраць зямлю і кут чужы, а ты яму плаці, служы, як сам таго ён пажадае. Папсован вечар іх і ночка. Пора і спаць ужо даўно. І месяц з неба сваё вочка навёў на нізкае акно. Ды чутак сон жанчыны маці. Не спіць, не дрэмле яе слух, дзіцячы ловіць кожны рух. Хто за турботы ёй заплаціць? Што ж ты, Гарэза мой, не спіш? Мой мілы хлопчык, мой орлёнак. Ах ты, дуронік мой маленькі, хлопчык мой. Сыпле ноч свае сявенькі зорак рой. Уні месяц сходзіць з неба, хоча спаць. І матульцы тваёй трэба спачываць. Спіць і татка на палацях моцным сном. І даўно палегла спаці всё кругом. Толькі ліха сну не мае і не спіць. Ды прадзе бяда ліхая сваю ніць. Спі, гадуй, сыночак, сілу і расці. Няхай ім ні духу пылу, ні касці. Згіне ліха, бо на свеце праўда ёсць, і развеецца, як смецце, зайздрасць, злосць. Спі, сыночак, спі, саколік, ты расці. Ты ж зусім яшчэ дурненькі, хлопчык мой. Ноч збірае ўжо ў сявеньку засіў свой. Уні месяц сходзіць з неба, ідзе спаць. І матульцы з сынам трэба спачываць. Пляцоўка Богута і хата у вочы кідаецца ўсім. Што ні кажы, дзялка і хвата прызнаць адкрыта трэба ў ім. Не так даўно расце сядзіба, а паглядзі, што ёсць у ёй. Садок, альтанка в форме грыба, дзе ўтульна знойдзеш і спакой, гумно, свіронак і адрынка. Ды не адным панам пад панкам вядомы Богут як дзялок. Яго сяляне і сялянкі таксама знаюць на зубок. І знаюць так, што сцерагуцца яго, як скулы ці агню. Няма за ім дзе павярнуцца, ні свінням, курам, ні каню. Дык пойдзем далей. На мінутку спынюся ў хаце рыбака. У ёй так многа зараз смутку. Мне шкода хлопца, бедака. Ён помніць Богута пагрозу, карціць пытанне. Як жа быць? Як гэту скулу і занозу Латвеі лепей залячыць? Бяда, няма куды падацца, і рук няма за што зацяць. Жыццё не ў 10 і не ў 5. І што ў ёй ёсць у гэтай хатцы? Да выйсця нам няма другога. Мы ў палоне павука. Не абмінеш яго парога. Закон стаіць за Богута. Пайду. Трасца яму ў бок. Пайду. Даніла вылаіўся ў злосці, надзеў паходны свой пільчак, схаваўшы сціснуты кулак, ды ў двор ідзе да ягамосця. О, каго я бачу? Ну, вось і добра, мой васпане. Хоць, праўда, васпан мусіў сам аддаць мне першым прывітанне. Ды грэх падзелім папалам. Гад руды, прашы брахун пустапарожны. Пан Богут, я ж не ведаў, што пан тут стаў гаспадаром. І, як дыктуе звычай дзедаў, пайшоў на сход прасіцца ў дом. І сход дазволіў жыць у хаце. А вернецца Сымон, рыбак, то ўжо глядзіце самі, браце, бо гаспадар яе ўсё ж ён. Ох, мой васпане дабрадзей, не нашым васпан ходзіш крокам. Падумай, васпан, што гаворыш. А дзе ж парадак і закон? Ці заплаціў жа сход падаткі за землю, сеці рыбака? То ж бальшавіцкія парадкі стаяць за права лайдака, а ў нас тут іншыя законы, сваволю месца тут няма. І васпан робіш надарма, што ходзіш сходу на паклоны. Вось ён куды гне, каб ён здох. І што ты скажаш асталопу? Яшчэ засадзіць у астрог. Ну, васпан мо не знаў закону. Адно ж, васпане, зразумей, будуем мы сваю дзяржаву, не бальшавіцкі гэта край. Рабі сумленна сваю справу. Вось хоць бы ўзяць мяне з васпанам. Мы людзі краю аднаго, а васпан, глянь, жыву я панам. Ёсць, дзякуй Богу, усяго, але ж мне Бог не скінуў з неба зямлі, набытку і добра. Свой глузд мазоліць васпан трэба, ды пахадзіць каля двара. Няма нікому забароны ўладзіць дом, свой дабрабыт. Май, васпан, толькі розум, спрыт і не выходзь з граніц закону. Ой, а што ж мы, васпан дарагі, як жабракі стаім на кухні? Пайшлі ў пакой. Проша, проша вас. Сядай, Даніла. Набыць уласны нейкі стан, то добра, то васпан рацыя і досыць. І адабрэнне не пустое, я нават дальше ісці гатоў. Я сам, калі пайшло на тое, вас падтрымаю, як братоў. І дапамогу дам вас, пане, і платы я не буду браць. І заработак я дастану на злотых, так, пад 45. Здабуду цэглы, лесу і дом збудуюць як-небудзь. Няхай здаровы жывуць і ты, і жонка, і сыночак. Я вельмі дзякую за ласку. Ды чым я заслужыў яе? Не заслужыў. То вас пан можа, калі захоча, заслужыць. А справа вось у чым, мне Божа, калі ўжо доўга не кружыць. Фатыгі, вас пан тут не трэба, а толькі вушы, вочы мець. Ніякім подслухам не грэбаць, а часам дзе і падглядзець. Цікава ж ведаць, каб не збочыць, які ў народзе ёсць настрой, куды ідзе ён, чаго хоча, каб лепшы даць яму развой. Дык вось вас, пані, і зважай. А той, хто злыдняў пакрывае, ёсць злыдзень гэтакі ж і сам. Ну, вось і ўсё, што трэба нам для справы людскасці і краю. То як вас, пане, будзем квіты? Смакчэце кроў, цягніце жылы. На хлеб такі я не пойду. Не пойдешь? Ну, то мы побачым. А скажешь слово хоть одно, то будзе лёс табе сабачий. Ты на примете ўжо даўно. Але подумай, мой васпане, яшчэ не позна, маеш час, каб вас пан болей не заграз. Зіма стаіць у самай сіле. Яе неўмятыя снягі, як лебядзіных стадаў крыллі, леглі на стрэхі, на стагі. У вёсцы зараз руху мала. Нібы заснулі петрушы. І там, дзе люд шумеў, бывала, цяпер не згледзеш ні душы. Але каго там несе Бог? Які то сунецца нябога? Ідзе ён мернаю хадою, з кіёчкам, з клункам на плячах, мінае крыж, старую хвою на горцы, дзе праходзіць шлях. Ён прыпыніўся на хвілінку і, аглянуўшыся кругом, бярэ кірунак на хацінку, ідзе ў былы рыбацкі дом. Увайшоў у двор, зірнуў на дзверы, на цёмны нізкі катушок. Чыясь хадзіла тут сякера, і нехта зняў з дзвярэй замок. Ой! Вось праява. Сказаць вам, здзіўлен трохі я. За хатку, матку, рад я і права. Яна ж такі, сказаць, моя. Марынка, глянь, да гэта ж ён, Сымон Рыбак. Ага. Ні волоцюга, ні жабрак, якіх бадзяецца нямала. Сымон, рыбак прыйшоў у хату. Праходзьце, дядечка, сюды. Эй, дзякуй. Няхай жа госць наш адпачне, як гаспадар каля стала, як гаспадар і госць пачэсны. Эх, маці печ, ты рай нябесны і найпатрэбнейшая рэч. Хіба залезці з дазволу вашага туды, як у даўнейшыя гады, ды распытацца там пра весці. Залазьце, дядечка, хутчэй. Ой. О, нарэшце рай мне адамкнуўся. Прызнацца вам, прызяб такі. А вы не бойцеся, миляе. На печ залез я не навек. И не зраблю вам лиха, пляги. Бо не такі я чалавек. Ды што вы, дядька, калі ласка. Ні мы, ні вы, гаспадары. А падлічыць іх будзе 3. І хата ваша гэта казка. Я раскажу вам казку тую і крыўды вылажу ўсе. А хто паможа, паратуе, хто нам збавенне прынясе? Дзе ж справядлівасць? Дзе ж управа? Дзе тая праўда? Дзе закон? Пануе панская халява, а ты ідзі ў яе палон. Сядзіць рыбак і ловіць словы о панскай жорсткасці тупой. Свой шлях прыгадвае суровы, што лёг у марнасці пустой. Сядзіць, пакусвае бародку, такую шчэзлую, як хмыз. Вось і гадай аб заработку. Усё забраў пан і не лыс. Прыціхлі ўсе. І сам на сам снуюць у думках лад той новы, такі парадак, як і там. Адзін Валерык пад дзярушкай парушыў ціш і гэты рай. О, цяпер яго ты і не гушкай. Бяры на рукі, есці дай. Рыбак таксама хоча есці, Марынка. Я зараз. Просім да стала. Хоць на стале у нас убога. Дзякуй вам, людцы мае вы. Няхай дае вам Бог добра. То ешьте ж, ешьте на здоровье. Живем сяк так, и можно б жить, коли б не тое безголовье, что над тобой, як ночь висить. Дык што ж, няхай Бог памагае прыдбаць шчасліва свой куток. Мяне вясенька і другая, і падгадуецца, сынок. А там Бог дасць якую змену. Ой. І прыйдзе пошасць на паноў. І я вясёлых вас сустрэну. І абніму печ сваю зноў. Дядечка. Пойду. Куды? Не знаю сам. Бывайте. Бог поможа вам. Бывайте. Цішком Даніла ходзіць к деду, сабе пад хату ладзіць клець. Сухоты будуць людаеду, калі прарвецца яго сеть. І петрушоўцы ў ціхамоўку Данілу помач падаюць. Ну, хоць бы чым нашкодзіць воўку і адплаціць хоць чым-нібудзь. І клець прыведзена ў парадак. Як пані, печ стаіць у ёй з пячуркай, каменком, з плітой на ўсякі экстраны выпадак. Тым часам хата Рыбакова неўзнак пусцее з кожным днём. Увесь набытак і ўся схова ў клець заносіцца тайком. І хата сумна апусцела. Вісіць ізноў на ёй замок. Слепыя вокны анямела глядзяць на двор, на курганок. Ужо другі дзень вечарамі у іх не свеціцца лучынік, і толькі у мутным шкле часамі адб'ецца месяц чараўнік. Глядзіць пан Богут і гадае. Чаму ў акне святла няма? І трэці вечар, а там цьма. Эхе, васпане, ды тут змова. О, хаме, хамская душа, сышоў як злодзей і ні слова, не заплаціўшы ні граша. І што ты скажаш? Вось псяюха, пан саквестратар здаляка прыедзе трэсці лайдака, а тут яго няма і духу. Хто там бяжыць? То сын, Абась, засталася, сынок. Я бачыў сам на свае вочы Данілу ў дзедавым двары. Ці не прыняў яго стары, бо ён штось хітранька рагоча. Я так і думаў. Пайшлі, сынок. Чакай. Зробім мы іначай. Закон у нас тут не памёр. Па акту трэба ўсё адзначыць. А глядзець пойдзем хату, двор. А гэта, сыне, што такое? Паперачка. Постой. Чытаю голас. Пан Богут, дай Бог самому жить вам тут и на труну сабе зняць мерку. Зладюга! Плылі ў турботе дні, нядзелі. Усталявалася вясна. Дубы зялёны плашч адзелі, і зарунела ярна. Прыйшла пара ўжо ў агароды жанкам руплівым завітаць. Сюды ж падходзіць і Марына. Яна хадзіла ў свой абход, збірала шчаўе разам з сынам і завярнула ў агарод. Валерык згледзеў бабку Еву, пазнаў і «Баба!» крыкнуў ёй. Для іх такая неспадзёўка, ён слоўны скарб пабольшыў свой. І бабка кідае рыдлёўку. Гаварунок мой залаты, умеешь, баба, сказать ты? Баба. Иди ж до бабы, котик мой. Люблю тебе, я бы внука. Марына, бачыш? Што? Сюды бяжыць сусед Константы. Бяжыць сюды, як на пажар, через раллю, через папар, крычыць здалёк. Паліцыянты! Вось тая страшная часіна. Крыніца страха ў маіх мук. Тут ясна ўсё. Ідуць у двор. У пастку пана Абармота, што ўжо даўно занёс топор. Снимать крыло! замок з каморы. Ці ж я грабежнік? Як буду я ламаць замок? Сказаць, і сіла ўжо не тая. Ламі лепш сам яго, панок. Нашто збіваць замок? Вось ключ. І чалавека, пан, не муч. Забраць усё, што вартасць мае. Есть пан Гжып. Дарогу, дарогу. Стаіць Марына, як нямая. Не ўцяміць, што гаворыць кат. І бачыць, рушыліся гады. Ляцяць падушкі, ручнікі, дзярушкі, коўдра і гаршкі, Данілаў струмант і прылады. Хватаюць, рвуць, ды ўсё ім мала. У скрыню, пане, завітай! Прэч! Не дам! А, так! То прошу прабачэння, я адчыню яе і сам. Дакуль цярпець мы будзем глум? Уже! Назад! Назад, кажу! Не вольна, о паганкі! Жанкі ж таўкуць яго ў жывот, а ў клеці панскія ваякі ў віхры схваткі баявой хапаюць палатна сувой, і справа хіліцца да дракі. О, Пшыбора ўз'еўся ненарокам. Знімае, кідае мундзір, прастору больш геройскай сілі. А бабка Ева мундзір, хоп, ды ў агарод з ім у галоп. Прабегла бабка гоні двое, і гоп мундзір той у кусты, сама ж бяжыць у хмыз густы і пераможцам ідзе з бою. Даніла, шусь тут у вароты, з жалезным ёмкім сахаром. Прыбег ён з дзедавай работы, пачуўшы весці пра пагром. Ідзе ўсхвалёваны, рашучы, зірнуць, дык проста маладзец. І не мінуць бы, пэўна, бучы, калі б не гэтакі канец. А дзед Куцейка яму кажа: Спазніўся трохі, хлопча мой. Старая выйграла бой. Мундзір шукае войска ўража. Усюды ціха і маўкліва. У цемры тонуць лес, гаі, а над рачулкай гаманлівай заводзяць песні салаўі. Прысела ноч на вузкіх межах, і мрок рассейвае кругом дубы, таполі, нібы вежы у неба ўзносяцца шатром. А на двары каля каморкі пад саламянаю страхой вядзецца ціхая гаворка аб той праяве неліхой. Яны адны, Марына, бабка. Хто муціць свет? Ён, гад руды, асаднік Богут касавокі. Ах, думкі, думкі, думак многа. Цябе, Марына, мне шкада, Данілы, хлопчыка малога. Гняце мяне твая бяда. А спосаб ёсць, і ён адзіны. Схадзіць у двор табе самой, бо не адхіліш трасяніны, што можа скончыцца турмой. Прасіць яго, хоць гад ён рыжы, а пан на просьбы так жа лас, як кот да сала і кілбас. Гарыць жа свет ад гэтай грыжы. Схадзі, галубка, што паробіш? Ды папрасі, пагавары, захоча Богу зробіць ласку. Адно патрап яму пад густ. Хоць мець не будзеш калачэчы. А пойдзеш ім наперакор і пападзеш пад іх топор, пад іх бізун, падставіш плечы. Ох, служка, милая моя ты, ці доўга тут нажыць бяды, а ён ужо помстлівы, зацяты, стрыжэ вачамі не туды. Ці мала кінута ў астрогі такіх, што робяць насупроць. Спірацца з імі мала змогі, адкрыта іх не пабароць. А твой Даніла, ой, глядзі, ты зацяўся сам. Ды што? Дарма. А разгарыцца куцярма, дык не яны, ён будзе біты. А што ж благога ў яе словах? Не забаронена ж прасіць. Дакуль жа быць у цёмных ковах і вечны страх з сабой насіць? Пайду сама. Тайком пайду і, можа, ліха адвяду, калі ёсць сэрца ў таго ката. Да вас я, пане наш ласкавы, просить пришла я вас, панок. Якія ж пані мае справы? Паночку, будьте літасцівы і паратуйте ж нас хоть вы. Ні хаты у нас, ні поля нівы, ні жменькі збожжа, ні травы. Адкуль жа ўзяць нам столькі платы? Платить за землю. Дзе ж земля? Платить за хату. А дзе ж хата? Які набытак, бабыля? Дык зміласердзіце ж, паночку. Зніміце з нас ярмо, ланцуг. Не множьте, пане, волоцуг з жабрачай торбай і кіёчкам. Прысядзьма, пані. Прошу. Прошу. І мне падатак ваш абходзіць, але я чым жа вінават? У пані муж занадта дзікі і не па меры зух і жох, пустой заўзятасці на трох, малы разгон, а ўзмах вялікі. Вось гэта раз. А па-другое, не я накладваю налог. Дзяржава, пані, ёсць на тое. Па-трэцяе, моя вас, пані, і ў гэтым вузел перашкод. Стаяць учынкі ў іншым плане, тут цяга значыцца на ўсход. Што адбылося хоць учора, то ж непакора ёсць і бунт. Ды ўрад без разговора усіх поставить на свой грунт. То ж непавага да закону. Што? Узняць такі гармідар рух. Не, пані, тут не край чырвоны. Панок, на свеце лад даўно такі, што терпіць простая людзіна і вінаваты бедакі. Што ж мы калі зрабілі злога? І ў галаву я не возьму, ці заступілі мы дарогу, ці зачынілі свет каму. Паночак, будьте справядлівы. Захоча пан, паможа нам. Я ж ведаю, вы пан панам. Для пана ўсё, ўсё мажліва. Ну, што ж, вас, пані, памяркую, закіну слова я за вас. Дзякую вам. Ці будзе мець карысць якую, то не скажу, пакажа час. І толькі вось што, проша, пані, глядзець не варта дзікуном, і трэба сесці ў нашы сані, і нас не мысліць бізуном, але ж і мне таксама, пані, павінна будзе адплаціць. Няхай нішто не забаліць, калі пара таму настане. Ідзі. У поўным бляску месяц круглы свой засвяціў ужо лучнік. Глядзіць на дол, на лес асмуглы, як нейкі дбалы вартаўнік. Пасёлак спіць, і ціха ўсюды. Хіба што ў хаце дзе якой дзіця заплача з перапуду, ці птушка свісне з ракой. І толькі у дзедавай каморы, у тон знямелыя цішы, дзве неўгамонныя душы вядуць сакрэтна разгаворы. Аб чым ты думаеш, скажы? Аб тым, як скінуць нам гужы, моя ты жонка залатая. А мне так страшно. Я ў трывозе. Змяніўся ты, Данілка мой. Знікаеш часта. Недзе ходзіш. І тоіш нешта ад мяне. Скажы, з кім ты знаёмства водзіш? Ці краля ёсць на старане? Скажы мне праўду, усё дарую. Я ж без цябе як перст адна. Бо што лічыць яго блазна, як без цябе яго ўзгадую? Да не рабі ты слона з мухі. Яшчэ і кралю прыплела. Без іх даволі завірухі, згрызоты, клопату і зла. Ну, сама ты бачыш, як вядзецца. Дрыжыш, нібы багач які. А справіш, сука, апошні гнецца, дзе два пачэплены гаршкі. Та як жа з гэтым пагадзіцца? Маўчаць пакорна ды глядзець, як пошасць лезе к табе ў клець, каб тым гаршком хоць пажывіцца. А што ты зробіш супраць сілы? Адно прыдбаеш сам бяду. Сатруць у пыл і вырвуць жылы, як звера ў клетку павядуць. Паслухай, можа б лепш, Данілка, сысці адгэтуль нам куды? Куды ты сойдзеш? Адным цярпеннем і пакорай не скінеш ты з сябе ярма. Людскіх жа крыўд, пакут і гора не ўмесціць панская турма. Рабі, як можаш, ім на згубу. Я раблю ўсё, што магу. А ты трымай замкнёную губу. Нідзе нікому, ні гугу. Я не адзін. Такіх мільёны. І вер, Марынка, прыйдзе час, парвецца, лопне іхны пас, і будзем мы пісаць законы. Ну, годзе думаць. Будем спаць. Будем спаць. Яны ў каморцы крэпка спалі, бо крэпак сон перад зарой. А сны іх неслі кудысь далі, ласкалі звадлівай рукой. Марына хату сваю сніла, зямлі кавалак удалы. У вольным краю быў Даніла і штосьці сніў сваё малы. А ў гэты час ім у вароты і украдкам стукае бяда. Паліцыянтаў чарада, як сват да іх ідзе ў залёты. Бубняць у дзверы, як у бубен, аж рэха коціцца пад гай, пагрозы, лаянка на губе і грубы воклік. Адчыняй! Да нас, Данилка! Ох, мой Боже! Ты супакойся, не крычы, Марына. Ні плач, ні крык твой не паможа. Спажывы прагнуць крумкачы. Сядзіць пан следчы важна ў крэсле. Такая постаць, такі від, нібы яго на трон узнеслі, і ён дзяржавы панскай кіт. Прад ім ляжыць той самы скрутак, што пан Гжыб вывалак страхі. Дзе ўсё псякрэў чырвоныя шляхі? Ну што маўчыш? Кажы! Раскуйте мне наўперад руки. За што нашу я ланцугі? Не вінен я. Чужыя штукі. Падсунуў мне іх хтось другі. Ды ты не будь занадта скоры. Другіх жа путае, лайдак. Кажы мне праўду, як прад Богам. Ты гэтым свой палегчыш лёс. Брахаць умее кожны пёс. Хто перадаў паскудства гэта? Ты не віляй мне, Божа бронь! Ніхто. Адно я толькі знаю. Паны подкинули мне іх. За што мяне катуеш, пане? Но-но! Завошта чыніш здзек такі? Сюды! Сюды! Заб'ю, паскуда ты! На шум, на крык набегла стража. Глядзіць, павален панскі стол, а вязен пана б'е ў хахол і кроўю морду яго мажа. Данила, милый мой Данила, ох, натварыў сабе ты бед. Надоўга панская магіла цяпер зачыніць табе свет. Ляжаў ён тыдні два ў шпіталі, а ўстаў на ногі, як шкілет. Яго крыху падмацавалі, затым адправілі ў павет. Не так-то лёгка, не так проста прайсці этапы да суда. Прыліпне панская кароста, заесць цябе, нуда, бяда. Але сапраўднага допроса яшчэ і блізка не было. Наперадзе ўсё ліха, зло і здзекі панскага барбоса. Работу кончыў серп у полі. І лета хіліцца на спад, і плод у сонцавым падолі за агарожай спеет сад. Плывуць дні, ночы ў хвалях часу, і восень сунецца пад тын. А пра Данілу ні галосу, ніякіх чутак, ні навін. Шырокі свет, прастору многа, і многа ў ім шляхоў, дарог. А дзе Данілаў шлях пралёг, ніхто не ведае нічога. Каму ж паведаць свае болі? З кім гора жонцы падзяліць? Сваіх згрызот для ўсіх даволі, свой клопат кожнаму баліць. Уцеха ёсць адна ў Марыны, яе маленькі пестунок. Ён красіць горкія хвіліны, шчабеча мамцы, як званок. Ён ходзіць, поўзае па хаце, як гаспадар, як следапыт. Сякеру згледзіць на варштаце і раптам іншы прыме від. Зірне на мамку і гаворыць: Там тата, тата. А яна уся ўсхвалюецца да дна і на сынка журботна зорыць. Ох, сыночак, моя зорка, як тебе падгадаваць, як ад ліха захаваць, ад галечы, ад паморка? Дзе наш тата не згадаем, і слядочкі не відны. Мы адны, сынок, адны, дарма ў вокны паглядаем. Ды не век жа будзе гэтак. Згіне панская імгла, што на плечы нам лягла і закрыла наш палетак. Светит сонейка ўсім людзям. Дык гуляй, расці, сынок. Завітае наш дзянёк у вясёлым шуме гудзе. Татка вернецца на волю, лепш знойдзем сабе кут і пазбудзем панскі чмут, і прыдбаем шчасце долю. Вось тады мы загуляем. Свет расчыніцца шырэй, а падзе той сум з вачэй, што як ноч вісіць над краем. Ты пакінеш сваю стрэху, шмат расчыніцца пуцін. Дык гуляй, расці, мой сын, мне на радасць і на ўцеху. Вось так сынком яна гадала, а ліха марыла сваё, хадзіла збоку, сеці ткала. Употай ходзіць гадаўё. Была ўжо ноч. Не спіць Марына, хоць спаць пара было даўно. І чуе, стук хтось у акно. Глядзіць, у шыбе твар мужчыны. Яна ад страху ўся ўмлела. Мо ён, падумала яна. Бярэ газоўку і нясмела падходзіць бліжэй да акна. У цьмяным бляску ад газоўкі аблічча страшнае ўсплыло. Стаіць пан Богут ціхамоўкам, упёршы тоўсты нос у шкло. Яна ў здзіўленні адступіла і ўся памкнулася назад. А ён стаіць сабе, як сват, і хцівасць крывіць яму рыла. Хто там? Што пану трэба тут у ноч? Пабач, Хвілінку спаць не хочу, мо справа б зладзілась у нас. Хай пані мне акно адчыніць, не будзе крыўды, Божа бронь. Я штось скажу, душе огонь. Чаго марнець адной жанчыне? Ах ты, паскуднік! Кот марцовы! Постой жа ты, нячысты дух! Сюды! Сюды! Зладзюга ходзіць па падворку! Трымайце злодзея! Уцякае! Ох, не кабета, а шайтан! И так образила. Псяюха и Светка был, кутейка. Дед, знеславлен я на весь повет, а дома буде заверуха. Ах ты! Трымайце злодзея! Шола! Вся кость! Шел! Шел! Ох, чэша борзда па задворках, каб не злавілі петрушы, як напамін аб тых вячорках імчыць у ваду капелюшы. А па дварах сабакі выюць, пераклікаецца народ. Угнуў пан Богут спіну, шыю, бяжыць у хмыз, праз агарод. Спыніўся толькі каля рэчкі. А туль пасунуўся цішком на свой палетак пад дубком, нібы праведаць копы грэчкі. Прысеў і мокры лоб свой выцер, абліты зняўшы капялюш. Ой, ой, не спрытен, васпан ты, не хитер, чего не умеешь брать, не руш. Неудача прикростью тупой меня съедае и дяубе. Но то и годе. Сорвался. Что ж такой беды? А вот схавай венцы сляды. Сказать, каб пані ці шляхтянка, то мужичка, хлопка, тля. І дать такого штурхаля, і так зневажить. О, поганка. А можа, лепш пайсці на згоду? У жарт выпадак обернуть, каб лишним плеткам не дать ходу и прикрость тую обминуть, пустить у ход потиху злоты, и ёй, и деду дать на хлеб, заткнуть им рот, каб про залеты нигде никому, а не шеп. Эх, мой воспане, схибил ты, нажил микодым лихоты, попал у пекла замест раю. Ой, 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 ой. Назаўтра толькі ноч мінула, і сонца добра не ўзышло, пра пана Богута пачула з канца ў канец усё сяло. І смех там быў, былі і жарты, і кпіны едкія, і злосць. І не таго пан Богут варты, марцовы кот ён, воўча косць. Марына стала гераіняй, і многа ёй за то пахвал. Так остудила яго пал. Цяпер, нябось, залёты кіне. Ай, пан Богут помслівы. Знявагі не падаруе ёй, ой, не. Ай, бяда яе не абміне. Ёй не пазбыцца панскай плягі. Ох, Богут, выклятае племя. Навошта гад такі жыве? Ці ж ён Марынцы падаруе? Ліхі аматар на падвох. Няхай бы, падла, лепш ён здох. Не будзе ёй жыцця спакою ні ўдзень, ні ўвечар, ні ўначы. Дык лепей сцежкай патайною сысці адгэтуль, уцячы. Але б не скрыўдзіць маладзіцы, каб не падумала яна, што гоняць прэч яе святліцы, каб выпіць горы ўсё спаўна. Ну, мяркую я і так, і гэтак, ды ўсё прыходзіць к аднаму. Каб збыць ёй панскую чуму, сысці ёй трэба і без сведак. Ды як аб тым сказаць, Марыня? Сказаць не цяжка. Ды куды падацца ёй у ліхой часіне? Як замесці свае сляды? Эх, Богут, Богут, абармот. Эх, нарабіў ён нам турбот. А я таксама згодзен з дзедам. Чаго Марыне тут ліпець? Раз Богут лезе ў яе клець, канца не будзе яе бедам. Заві Марыну. Пад вечар скончыліся зборы. Аўген пад'ехаў цімачком і скрыню вынеслі з каморы. На воз паставілі маўчком, схавалі хітра яе ў сена, ад вока панскай брады. Ляжыць, нібыта шлях Аўгена на торху ціхія брады. Тым часам бабка Ева з хаты выносіць скорам і хлябок. Ну, вось, трымай, трымай ты хлеб у дарогу. Ой, і сала скрынечку возьми. Дзякую. Ну, мой унучак, пестунок, жыві здаровенькі, багаты. Баба. Ну, бывайце. Бывай, Марынка. Бывайце здаровы. Боже. Ну, сядай, сядай, Марына. Ну. Ноч землю туліць цяжкім мрокам. Далёка ззаду Петрушы. Глушэй і цішэй з кожным крокам у цёмным лесным шалашы. Маўчыць Аўген, маўчыць Марына. А конік клыгае ступой. Дзяцінства, горкая хвіліна прыпамінаецца тут ёй. Даўно, даўно калісьці з братам вось так жа ехалі яны. Тады яшчэ зусім блазны у свет насустрач хмурым хатам. Ігнатка ў памяці ўсплывае. І тая ноч, той рад бяроз, і вобраз брата ажывае. Дзе ён? Які яго быў лёс? Ці ён жывы, ці ўжо на свеце яго гаротнага няма? Куды закінуў яго вецер? Дзе прытуліла ночка цьма? Усё сплыло. І аб Даніле нідзе нічога не чуваць. Хто можа мне паспачуваць? Маўкліва глуха быў у магіле. А ты б, Марынка, падрамала. Заснеш, і будзе весялей. Ну што плакаць? З плачу толку мала. Ад слёз не знікне сухавей. Ой, дядечка, хто не заплача, калі вакол бяда, нуда. І брат загінуў без сляда. І дзе Даніла, мой бядача? Ну, як сказаць, гадаем гэтак. Да і часта ў мыслях кульганём. О, о, там у саветах сірат дзетак знайшло нямала сабе дом. Ім там прасторная дарога, ім там і ласка, і дагляд. Дык не гаруй, моя нябога, яшчэ аб'явіцца твой брат. О, вось разгародзіцца граніца, бо панскі лад, вер, недаўгі. Паводка змые берагі, як хлыне свежая крыніца. О, такая байка у людзях ходзіць. Стварыў Бог свет і ўсё, што ў ім. Сам клопат мае аб народзе і апякуецца над ім. Зрабіў у небе ён аконца, а ў ім дзве шыбінкі. Праз іх глядзіць вачамі зор і сонца, на месца ставіць сваё ўсіх. Раз Бог па слабасці старэчай заснуў, задаўшы храпака. І вось тут чортава рука пайшла чыніць благія рэчы. Прачнуўся Бог, зірнуў у шклечка. Аж бачыць, згорбіўся народ. Усіх у тых няма гняздзечка, а сям там голад, недарод. Ілья, гукае Бог прарока. Прыйшоў Ілля, Бог да Іллі. Ці то маё ўжо хібіць вока? Што там за ліха на зямлі? Зірнуў Ілля і кажа: Божа, няма ў акне другога шкла, замазаў чорт яго для зла, каб ты не бачыў спраў варожых. Бог трах па шыбіне, як гляне, аж там маёнткі і двары, і толькі чуе, проша, пане, яны там богі і цары. І кажа Бог Іллі прароку: ляці маланкаю туды, кажы народу, бі па боку, не трэба чортавай брыды. Ну, і пайшло тут мітусенне. Бог за народ, чорт за паноў. Ну, Марынка, вер, і мы далоў пагонім чортава насенне. А што пан Богут? Каб папярэдзіць пагалоскі і даць кірунак ім другі, пан Богут піша з ласкі боскай крамзолі панскага слугі. У мыслях пан не дужа гнуткі, як жорны клыгаюць глузды, але ж такія ў пана скуткі, што мусіць вынуць з іх гвазды. Ён апусціў пяро ў атрамант, палюбаваўся з момант ім і, вокам лыпнуўшы касым, стаў выліваць душы сакрамант. Ласкавы пане саквестратор, не мысліў пана турбаваць. Я да пісання не аматар, ды годнасць мушу захаваць. Пан знае сам і дасканала Данілу Смыка, лайдака, што стража панская забрала, як бунтара бальшавіка. Тэн лайдак, пана прапрашаю, хоць абесшкожаны, але пусціў атожылкі лішаю сваю заразу на сяле. Тут засталася жонка Смыка, і ніці ўсе вядуць у двор, дзе гэта д'ябалская лыка знайшло прыпынак і прызор. Сюды заглядкай патаёмна прыходзіць розны шкодны зброд і ставіць варту каля дома, каб не было ім перашкод. І я аднойчы, проша пана, туды пасунуўся ўначы, каб шайку тую дасачыць, ды быў там збродам апазнаны. І як жа хлопы скарысталі мой долг святы, а так, што я да хлопкі важыўся ў сваты. Дык вось, якія, пане, скуткі. А як заткнуць паганы рот, каб тыя смародныя закуткі не сталі месцам плявузгод? Няхай жа будзе пан ласкавы, мой двор і дом не абміне і завітае да мяне для справы добрай і забавы. Так. Пайшло пісьмо сваёй дарогай, і час ідзе сваёй чаргой, і Богут ходзіць з перамогай, як патрыёт, і як герой. Трывогі голас ціхне, глухне, спаўзае ўдалеч прыкры цень. Ды вось яшчэ праз адзін дзень вядзе ўжо рэй Мальвіна у кухні. А, ты шашни строишь потаемно? Лайдак ты, кныр несчастный, лгун! Мальвина! Кому пускаешь пыл у очи? За дурня хочешь меть мяне? Мальвина! Ха, подумать только, а? Струж державы, ці бач, які абраўся зух. Чаго ж у вокны лез смярдзёў? Мальвина, так... У, кот марцовы, гад плюгавы. Спрадзіў мужа да астрога, а сам да Жаначкі яго. Хіба ты ў сэрцы маеш Бога? Каго ашукваеш? Каго? Мальвина! Каго ж у лапці абуваеш? Каго ты выставіў на смех? Ці праўду ў землю закапаеш? Навошта фальш і гэты брэх? Мальвина! Ай! Аглушан пан, ну што тварыцца? Ды мыслі ён сабраць не ўспеў, як зноў Мальвіна бы тыгрыца ляціць сюды. Не стыне гнеў? Сама гасцінца занясу ёй. Скажу ёй дзякуй, а надалей я папрашу абліць смалой, калі палезеш зноў златой. Сама займуся тваёй крамай. Мальвіна! Мальвіна! Як прыкра мне па сцежках змрочных хадзіць у мыслях сваіх зноў, прыгадваць шум вятроў паўночных, пасвіст нагаек, бізуноў. Даўно прыглушаныя болі цуздром не выкінеш з душы, і затхлы бруд астрожнай молі так непрыемна варушыць. Ды мушу я з маім героем прайсці яго кусок шляху, што лёг у панскім катуху пад панскай вартаю канвоем. Шлях цяжкіх мук прайшоў Даніла. Канца ж таму шляху няма. Такіх пакут душа не сніла, што несла панская турма. Данілу білі, катавалі, на грозьбы бралі і на страх. Добра нямала абяцалі, каб скіраваць на іхні шлях. Даніла ж быў глухі, зацяты, цвярдзіў на допытах адно. Паны забілі ў свет акно. Не я, а Богут вінаваты. Так пачалося для Данілы жыццё астрожніка ў турме. Дзелат астрожны, апастылы, у кожны момант цісне, жме. Ён водзіць кіем па памосце, аж градам пот з яго цурчыць, і млеюць рукі, ныюць косці, а падганяты ўсё крычыць. Мацней! Шпарчэй! Часцей, холера! Не тобе боски лад ламаць! Рэч! Пан ты панствовец ты, пся мать! Я выбью хлопскую манеру! І нават тут, пад пільным вокам, пад жорсткай стражай, пад замком збівалі ў бок бальшавікі. Ідуць яны ўсё тым жа крокам, да купы горнуцца тайком, не адступаюць ні на йоту і закідаюць сваю сеть, ды ловяць розную галоту, каб ім і тут уплыў свой медь, і іх уплыў сярод народу вялік, высок аўтарытэт, злуецца панскі прыйдзі свет. Настрой у панскай Польшчы ўзняты. Трывожны час, акрутны стан. На Польшчу сунуцца гарматы, б'е Гітлер гучна ў барабан. Урад збянтэжан і ў трывозе назад паглядвае цішком, а пан Рыдзьсміглы яшчэ грозіць, трасе на немцаў кулаком. Паны міністры, дыпламаты гатовы іх тут разарваць. Нядаўна ж ездзіў паляваць да іх пан Герынг трыбухаты. Вайна ж была ўжо немінуча. І Гітлер свой праводзіў план. Пад гукі музыкі траскучай стагнаў пад танкамі дзірван. Уся іх цяжкая армада паўзла да польскіх рубяжоў. Чакалі польшчыны загаду, каб ліха выпусціць з гужоў. Бурліць Варшава ў непакою, і жах, як ноч на горад лёг, пануе страх, перапалох над слаўнай польскаю ракою. У пана ж Богута саўчора не сходзіць чарка са стала. Мальвіна добрую была, быў храбры Глынка і Пшыбора. Бывалі ў Польшчы перашкоды, ды пан Бог мілуе яе. Хто толькі Польшчай не быў біты, і немец будзе біт, і доса. Калі ж нямецкая навала на нейкі б час і верх узяла, то і тады б не ўсё прапала. Так, так. Бо іншы спосаб ёсць ад зла. У Польшчы ёсць і тут зарука. Ангелька друг ёй і француз. Француз. Да д'ябла гэта ўся дакука. Для Польшчы маткі глупства, прус. За Польшу выпить лишний раз. И дух вояцкий тут не гас, даўнейшы дух шляхецкі, крепкий. А зараз прошу, дай покой. Для чего, пан Богут? Как пераклікнуцца з Варшавай на хвалі той ці на другой. Так, панове. Прошу, пайшлі. Co to jest? Пан Богут, Co? тут якраз пісьмо. Адкуль яно? Чия рука? Я прошу, пане, прабачэння. Пайшлі, Мальвіна. Варшаву зловім зараз, пане. Навін дазнацца дабрадзей. Цішэй, панове, цішэй. Цішэй, так, так, так. Панове. І Богут, сеўшы каля бюрка, прыціх, разглядвае пісьмо. Яно ж завілае вязьмо, нібы яго пісала курка. Няма ў пісьме ні слоў звароту, ні нават аўтара пісьма. Затое ж пісар узяў ноту, што сіл працівіцца няма. Ай. Каб нам дазнацца, што за песня і лад, які яе ў пісьме чытае. Які ты пан. Ты цюцька руды, ты наша скула, смрод прыблуды, ты просто панскае дерьмо. Ты раскапусціўся шырока, прыбраў у рукі свае ўсё. О, Боже! Мазоліць зрок твой касавокі табе свінчой парасё. Ты ўсё гатоў глынуць па-воўчы, абы напхаць сабе трыбух, ды памятай жа, чуй, смярдзюх, што крыўд сваіх народ не змоўчыць. Что то есть? Читай. Як скула сеў ты на народзе, ці ж век тут будзеш векаваць, надыдзе час і скажа годзе, паветра болей не псаваць. Ой. Не псуй жа гонты, злазь ты з даху. Не стой, дзьме ветер стороны, паляцяць з табой паны, схвативши клунок свой под паху. Ой, матка боска. Тихо! Быў час пад поўнач. Ты ж, паскуда, як злодзей поўз паміж платоў, бо ты ж тапіць усіх гатоў, а як тапіў, успомні, Юда, са свету зводзіш бедака. Ці не твоя гэта рука лісткі пад стрэху палажыла? Яго забралі з твае ласкі, пагналі ў панскі ваш астрог, але ёсць суд народны, наскі. Дрыжыш, пакуль яшчэ не здох. Ой! О, вся мать! Мікодым! Мікодым! Што, скажы, з табою? Хворы ты? О, лайдакі! Ох, хмуты! Ім трэба помсты, разбою. О, лайдакі! Мікодым! Мікодым! Чулі вы навіну? Юж, вайна, панове ехамосці! Марыя Езус, свенты Божа! Бяда, і ўсюды адступленне. І ўсё змянілася адразу. Развязаны тон і жарт, настрой. Ваяцкі дух, як па заказу, панік ганебна галавой. І госцям зараз не цікавы гасцінны дом, гаспадары, іх сэрцу бліжэй свае справы, свае манаткі і двары. І стала глуха в панскім доме. Няпэўнасць, страх і непакой трывожыць душу, сэрца томяць, бы помста ходзіць за сцяной. Цяпер пан Богут іншым вокам зірнуў на лёс, на дабрабыт. Ідзе бяда нячутным крокам, залазіць ціхенька пад шчыт. І чуе ён, няма апоры. Хісняцца Польша і каюк. Навокал сотні прагных рук, што толку з глынкі і пшэборы? У мыслях тлум і мітусенне, як бараніць сябе і чым? У новым, іншым асвятленні пісьмо ўсплывае перад ім. Яшчэ б учора тым пагрозам пан Богу даў бы грош цаны. А зараз холадам, марозам на пана дыхаюць яны. А весці з фронту нецікавы. У Польшчы паніка, разброд, няма панам дарог на ўсход і не падацца ў бок Варшавы. У пана Богута нямала прыдбана рознага добра, і змесці можа ўсё навала, набыткі і гаспадара. Пан Богут выйшаў на дзядзінец, гудуць на слупе правады, і страшна глянуць на гасцінец, бягуць машыны, а куды? Ай, нядобра, пане. Всё, гад, немец раздзяўбе. К Варшаве крок свой набліжае. Тата! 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 Что там? Что, сынок? За Варшавай сувязь у тым часе парвана ў хвілечку адну. От. Грымела радыё, як трэба. І ў міг адзін пачуў я, данёсся свіст драпежны з неба. І следам бомба за ім лясь. А, матка боска. І змоўкла радыё. Ні гуку. І голас дыктара заціх. Відаць, няма на свеце іх. Такую немец зрабіў штуку. О, 7 лет не дужа час вялікі, а колькі ў ім падзей і змен. Былі паны і іх музыкі, і мары іх на шмат кален. А дзе і хто яны сягоння? Дзе пыха панскай старыны? Чужое туліць іх улонне, такога ж зла, як і яны, але не здзейсніцца іх марам, і ім не бачыць той зямлі, дзе іх даўно ўжо праклялі, і не хадзіць па ёй пачварам. І хоць яшчэ дух смрадны тлені жыве, павейвае сям там, і па зямлі снуюцца цені вайны, крывавых яе плям, яны дарог не загародзяць і не запыняць плыні той, што прабіваецца ў народзе крыніцай чыстаю, жывой. І я той плыні бачу далі іскрыстых, ясных нашых дзён, бо наш святы жыцця закон мы ў кнігу дружбы запісалі. Прыходзіць час мне сказаць слова маёй паэме. Што ж, бывай. Жыві ты, хата рыбакова, утульны будзь, як і наш край. Я шмат прайшоў дарог з табою, шмат аб чым марыў я і сніў, заняты мірнаю сяўбою палеткаў новых нашых ніў. Дык так, астатняя дарога. Віншую я цябе, мой край. Твая сягоння перамога. Ідзі, братоў сваіх страчай. Яны ідуць, як хвалі мора, па ўсіх дарогах і шляхах, і толькі дол гудзе, гаворыць. Ці помніш, край мой, каб калі такія тут ішлі салдаты, ішлі не з захаду, з усходу, ішлі не з тым, каб паланіць, ішлі, каб волю даць народу, добро яго абараніць, узяць пад братнюю апеку яго жыццё, набытак, лёс, паставіць крыж пакутам, здзеку, якіх ён многа перанёс. І ў камандзіра, і ў салдата у сэрцы быў наказ адзін: зямлі савецкай верны сын, за праўду стань і стань за брата. Усе, каго насілі ногі, старыя дзеці беглі з хат, як мак у полі ўскрай дарогі стаялі тысячы дзяўчат. Як сонцам радасцю сагрэты, і шчасця ўсе яны паўны, і кветак пышныя букеты, такіх жа свежых, як яны. Праходзяць танкі, і танкісты букеты ловяць на хаду. Чакай, дзяўчыначка, прыйду! Сынки мои вы, братки, голубчики вы наши, мы ж вас чакали так давно, каб расчинить у свет окно. Доволи з нас той панской паши! Браточки, дайте хоть зернуть на вас хвилиночку одну. Куды вас кликать? Где вам сесть? Якія ж хлопцы вы ты хваты, як на подбор, один у один. О, мой браток, не, это брат не самосейка. Ось он, який советский конь. Посыпь пан попел на язык, советской силе дал ты веры. Кума моя, кумушка, где живешь? Кума моя, кумачка, дзе жывеш? Чаму мяне ў госцікі не завеш? Чаму мяне ў госцікі не завеш? Ці ты, куме, розуму хватаеш? Ці ты, куме, розуму хватаеш? Ці ты маёй хатачкі не знаеш? Ці ты маёй хатачкі не знаеш? А вунь мая хатачка ля вады, а вунь мая хатачка ля вады, ля крутога берага ля вады, ля крутога берага ля вады. Эй, Игнат, потешь молодок и девчат, каб Беларусь затанцевала! А Лявон, ды Лявоніху любіў, Лявоніці чаравечку, Лявоніха душа ласкавая. І разгарэлася ігрышча. Даўно такога не было. Крутнецца пара, ветер свішча, і пыл мяце, як памяло, і наш рыбак у тон баяну прысвісне, шчокне языком, ды зрэдку ў бок якомусь пану пагрозіць моўчкі кулаком. Да баяніста падходзіць дзед. Адкуль ты? Дзе твой край куток? А як іграеш галасіста. Кут мой, тутэйшая краіна. Да я недоўга ў ёй пажыў. Я быў малы тады. Са мною была старэйшая сястра. Бацькі памерлі прад вайною. Мы ж засталіся без двара. І вось, нібы праз павуціну, я бачу бежанскі абоз, а дзядзька нас у лес павёз. Ды ўночы там адных пакінуў. Скажите, будьте так ласкавы, сестру-то вашу звали як? Мо ты, сестра? Я помню добрую Марынку. Ды гэта ж ён. Ды гэта ж брат. Игнатка! Братик мой, Игнат! Игнатка, братик мой, Игнат! Игнатка! Калі ж танкісты ад'язджалі, іх праважала ўсё сяло. І колькі радасці было, што родных брацяў прычакалі. Глядзеў адзін пан Богут скрыва, як воўк, уткнуўшыся ў паркан, а думкі ўюцца мітусліва. Чакаць адплаты трэба, пан. І гаспадарыць я ці буду. Аджыў ты час свой і пад мост. І пойдзе ўсё, як кажуць людзі, ні больш, ні менш, як псу пад хвост. Глядзі, вандроўнік. Хто такі? Відаць, жаўнер. О, лайдакі. Не, гэта ён. Ён камуніст. Пад сэрцам раптам замуціла. Ідзе бы кара, Смык, Данила. Ідзе ён мернаю ступою, з маленькім клункам на кійку, і з нейкай думкай патайною, з такой, што пану не ў руку. І на садніцкай пляцоўцы ён затрымаў халодны зрок, нібы гаворачы: ну, змоцы, а ты адкажаш мне, панок. Ён зрок адводзіць з панскай дачы, яго больш вабяць петрушы. І сэрца блізкае душы, якой даўно, даўно не бачыў. Вось ён звярнуў у бок з дарогі, ды на цянькі ідзе далей, і на знаёмыя парогі глядзіць лагодней, весялей. А ў сэрцы ўсё ж няма спакою. Ці я знайду тут жонку і сына? Знаёмы дворык, тая ж хата, і ў ганку тыя ж камяні. Знаёма ўсё, дзе ні зірні, але маўчыць усё зацята. Тс, клямка брась і дзверы шась. Валерык, сынок! Жонка і Валерык! Марынка! Я! Данілка, родны мой, Данила! Данилка, родны мой, Данила! Ну што, няпраўду я казаў. Знайшоўся брат, і муж не згінуў, а пан, як бачыш, дуба даў. А цяпер мы, браце мой Даніла, дамок свой згораем сяк-так, і возьмем Богута мы ў вілы. А як жа ты, сынку, узяў волю? Пусцілі вас? Не, деду, самі іх сваволлю конец поклали мы ў свой час. До нас дайшлі аб вайне весці. Разведку робім, што і дзе. Паны далі за строга драла, дазорцаў кінуўшы старых. Мы дзверы прэч, а вартавых на ключ саміх позапирали. Я развітаюся тут з вами, мае людцы, мае сябры. Цяпер вы сталіся ўжо самі зямлі свае гаспадары. Усё, што жыць вам замінала, што прыблудзіла ў цяжкі час і разгарнуцца не давала, як пыл развеялася ўраз. Мне Богут вочы, ох, намазоліў. І я, адзначыць, дужа рад, што тут няма яго, і болей сюды не прыйдзе ён назад. Харом яго пайшоў пад школу для петрушоўскай дзятвы. Сымон Рыбак забраў стадолу, Даніла пуню і хлявы. Пабудавалі сабе хаты, ну так, да часу, да пары. Булат закончыўся стары. Красуйся ж, новы лад.